За выходные ў паўночным рэгіёне адбыліся 5 пажараў. Загінуў один чалавек, яшчэ один атрымаў апёкі. Асноўныя прычыны ўзгарання – неасцярожнае абыходжанне з агнём, а таксама парушэнне правілаў эксплуатацыі печнага ацяплення і электрычнага абсталявання. У параўнанні з мінулым годам у Віцебскай вобласці вырасла колькасць пажараў і ахвяр агню. Ратаўнікі заклікаюць строга выконваць правілы бяспекі. Спасатели призывают граждан привести свое жилище в пожаробезопасное состояние, отремонтировать печное отопление как дома, так и в хозяйственных постройках. Не оставлять без присмотра включенными в сеть электробытовые приборы, в том числе зарядные устройства. И, конечно же, отказаться от привычки курить дома. В целях личной безопасности МЧС рекомендует установить в жилых комнатах своих домов автономные пожарные извещатели. Прибор уже на ранней стадии обнаружит задымление и оповестит звуковым сигналом об опасности. Супрацоўнікі МНС заклікаюць грамадзян быць пільнымі, асабліва ў пажаранебяспечны сезон. У выпадку ўзнікнення надзвычайнай сітуацыі неадкладна паведаміце па тэлефоне 101 альбо 112.